паспольску гэта першахрысціянскі пакутнік, яго лічыць святым і прадстаўнікі іншых хрысціянскіх дэнамінацый, прыватнасці і ортодоксальная грэцкая царква. І святы Феліцыян быў святым патронам Мінска, і вуліца Феліцыянаўская, это цяпер Камсамольская, на дзень святого Феліцыяна, калі выносілі ігоную раку і абыходзілі гэты квартал з харубамі шасцін. Гэта была маніфестацыя хрысціянскай еднасці всіх хрысціянскіх деномінацый, которые лічылі все яго за свайго святого. І вось што-то в Мінску шчолкнула на момант далучэння да расійскай імперіі. То бок маленечкі гарадок, які много хрысціянскіх каталіцкіх святынь, дзе пануюць езуіты, а по-другому быць не магло, каб гэтыя тэрыторыі, каб гэтыя пусткі спаленыя ў выніку гэтых войнаў бясконцых пажараў не ахвяравалі на гэтыя кляштары і на гэтыя пабудовы. Тут уже стаяў лес на месцы Мінска. Толькі такі в том кантэксце, в ту эпоху была магчымасць. І вось што-то, чаму Мінск заняў тое месца, якое заняў, это вот дзіўнае пытанне, звязанае з эпохай рускага цара Павла I, які пасля падзелаў Рэчы Пасапалітай, які адбыліся пры яго маці Кацярыне II, бываў, будучы тут в наших краях, яшчэ престолонаследнікам, прычым з сынамі. Яму вельмі спадабаўся Слонім, якім ён умудрыўся бываць тройчы. І калі зайшоў на трон, ён зрабіў Слонім сталіцай літоўскай губерні. 7 гадоў Слонім быў сталіцай гіганцкай літоўскай губерні. Была створана беларуская губерня і была створана мінская губерня. Рашэннем императора, который, будучи престолонаследником, рапортовал матушке о бедственном положении православной церкви в Минске, и сердобольная императрица нечто отжалела от своего туалета на поновление храма святых Петра и Павла, который простой долгий час мае другую назву Кацярынінская царква на Немесе. І вось это такое в пэўным сэнсе валюнтарыстскае рашэнне адыграла ключавую роль у гісторыі далейшай нашага горада. Мінск стаў раптам сталіцай гіганцкай губерні, амаль 2 разы больше за цяперашняй тэрыторыі Мінскай вобласці. Ад Латвіі, ад цяперашняй да Ўкраіны, траціна сучаснай Гомельшчыны і Брэшчыны уваходзіла ў склад Мінскай губерні. Мінску з нуля была створана ніколі тут не бываўшая рыма-каталіцкая біскупства. Раней Мінск падпарадкоўваўся біскупу Віленскаму. Что это означало? Это означало, что не просто Минск столица католицизма в этих краях, а еще и стал это диацезия охопила 93 католические парафии на гигантских этих обшарах. И, как зрабіць этот баланс, со Слуцкага в Мінск было пераведзена і створана Мінскае праваслаўнае епіскапства, і была перанесена кафедра со Слуцкага в Мінск. И вот с нуля раптам Мінск становится резиденцией православного и римо-католического епископа, резиденцией губернатора. Начинаются великие масштабные пераўтваренні в нашем городе. Вось гэты губернатор яшчэ павлаўскіх часоў, які быў прызначаны імператорам Павлам, Захар Васильевич Корнеев, аказаўся вельмі таким жвавым кіраўніком і вельмі шмат што зрабіў для Мінска і пакінуў па сабе добрую памяць. Сярод іншага ён загадаў прарэзаць вот гэтыя гарадскія валы. Прарэзана была вось гэтая магістраль, якая і да сёння з'яўляецца галоўнай магістралю нашага горада. Это праспект цяпер ужо, Господі, незалежнасці.
по отъезде Захара Васильевича Корнеева, в знак любови к нему и уважения, эта улица называлась Захарьевской. И вот эта трасса засталась, и як она была прокладена, застался один дом с той эпохи при выходе з станции метро Кастричницкая на бок дома офицеров. Там стоит трехпавярховый будинок конца 18 столетия. То есть это один из редких будинков так званой той павловской эпохи. И Захар Васильевич Корнеев, будучи масоном, будучи таким полонофилом, либералом в певном сенсе, вот загадав створить весь этот губернаторский парк, який теперь парк Горького, зашифровавши в этих стежках разные масонские знаки. То есть спочатку вот эти все стежки утворали разные там масонские знаки угольника и циркуля, так? Ведомые кожному будущему архитектору. Да? И по отъезде Захара Васильевича Корнеева там была поставлена местовой масонской ложи памятная колония от ламуров до Роксору после працы отпочинок. І ось я не випадково сказав полонофіл, як це не дивно, полонізація Мінська масова відбулася менавіта при Російській імперії, менавіта дякуючи рупності імператора Павла і його наступника Олександра I, якого сябром був Адам Чарторийский, відомий лідер Полонии, который марил про, ну, хотя бы автономию Речи Посполитой. Именно в российские вот этой первые часы Павла I, Александра I в Минску было все справодство переведено на польскую мову, все школьництво велось на польской мове. И цалком город опынулся сполонизован. Дело, что писал свой час jeszcze у 60-х годов 19 столетия Адам Ганорий Киркор в 1960-х годы про Минск живописной России, цитую, в Минске общий народный характер города, чисто польский, разговорный, общеупотребимый во всех слоях общества язык польский. И это так само великая менская традыцыя. Гэта 150 гадоў мінскай палоніі. І з Мінскам звязаны дзесяткі імёнаў выбітных дзеячоў польскай культуры. Асабліва гэта стала бачна в пачатку 20-го стагоддзя, калі паводле перапіса процент поляков был на 3,5% больше, чем белорусов в городе. При этом треба разуметь, что Полония, она была аристократичной, и галоўнымі заказчиками, галоўнымі можновладцамі, галоўнымі заседателями Минской городской думе и в дворянском собрании были менавіта тутэйшие аристократы, полонофилы. В Мінску дзейнічалі многія польскія арганізацыі. Мацерж польская, Аўшвята дзейнічала згуртаванне тутэйшай польскай інтэлігенцыі, моладзі Огніска, якое ўваходзіў і Фердынанд Трушчыц. І гэты час, пачатку 20-го стагоддзя, Мінск прыбыла вельмі шмат польскіх архітэктараў, тварылі, працавалі. Генрик Маркони, Тадеуш Ростовский, Томаш Поездерский, Генрик Гай, вядомый архитектор з Варшавы, автор ведомых вам будинка на равную улицу Маркса и Ленина, який музей Петруся Броки, який там ледь не разваливается от этих мемориальных таблиц. Там было его приватное конструкторское бюро, архитектурное Гай Свинціцький and Company. Дальше сказать, в этом будинку его сябра Адам Свинціцький завел перший Мінську автосалон. А
для Минска проектовали, ну, насамрэч, самые вядомыя, вот это імёны, которые я пералічыў, вельмі вядомыя в гісторыі Варшавы, на аўтары многіх славутых Варшав, ну, допустим, театр, вядомы акадэмічны тэатр Янкі Купалы, это Кароль Козловскі, вядомы польскі варшаўскі архітэктар, аўтар праектаў 10 захаваўшыхся тэатраў в Польшчы, в тым ліку варшаўскай філармоніі. І ён робіць для Мінска рэч. Той же Генрік Гай, аўтар дзесяткаў будынкаў самой